Навіны серады ў аб'ектыве па-беларуску і без цэнзуры. З вами Ольга Старасціна. Добры вечар. Распачынаем з кароткага анонсу падзей. Ці ўсё скампенсуе нам расійская кампенсацыя? Дорожная карта по інтэграцыі будзе падпісаная, ну і тады гэты падатковы манёвр будзе ажыццёўлены, у сэнсе будзе рэкампенсаваны. Олимпиада под погрозой зрыву. Што б мы не рабілі, вірус дабярэцца да нас, і нам давядзецца з гэтым жыць. Флагшток за 1,5 миллиона рублей. Мы же люди богатые, страна богатая. О чем вы говорите? Конечно, все хорошо. Ці па сродках жыве Гомель. Нафтавы прарыў ці правал. Белнафтахім дамовіўся аб пастаўках нафты з азербайджанскую кампанію. 160 тысячаў тонн сыравіны даставяць танкерамі праз Чорнае мора і ўкраіну у Мазыр. Таксама нафту на беларускі НПЗ у сакавіку маюць паставіць і 5 расійскіх кампаніяў. Паводле сусветных коштаў ды без прэміяў і даплатаў з беларускага боку. Ці развяжа гэта нашыя нафтавыя праблемы, высвятляў Ярослаў Стешак. Два танкеры азербайджанской нафты разгрузятся у Одессе у ближайший месяц. Адтуль трубой Одесса-Броды 160 тысяч тоннаў нафты перагоняць бліжэй да Беларусі, перагрузяць у цыстэрны і прывязуць на мазырскі НПЗ. Столькі ж 160 тысяч тоннаў расійскай нафты прыйдзе ў Новополацк чыгункаю праз літоўскую Клайпеду. Плюс яшчэ два танкеры нарвежскай нафты, якую наш нафтан раней асвойваў без аварыяў і непаладак. У Белнафтахіме кажуць, што цэны сусветныя, без прэміяў пастаўляльнікам, на якіх настойвала Москва. Сколько мы все-таки заработаем на продаже нефтепродуктов? В этом весь вопрос. То есть не только не в том, как бы там, где мы российскую нефть купим, там в России или не в России, а где мы заработаем все-таки. Кошты на нафту і газ упалі па ўсім свеце. Напрыклад, амерыканскую WTI сёння прадавалі па $49 за барэль, а расійскі Юралс па 53,5. І хоць расійская сыравіна, паводле эксперта, застаецца найтайнейшай для Беларусі, яе рэпутацыя ўжо забруджаная. У красавіку 4 мільёны тоннаў нафты з павышаным утрыманнем дыхлорэтану трапілі праз нафтаправод «Дружба» ў Беларусь і далей на захад. Як заявіў міністр замежных справаў Беларусі Уладзімір Макей, праз паломку абсталявання, спыненне транзіту і перапрацоўкі ды абмежаванне вывазу нафтапрадуктаў Беларусь страціла больш за $2 мільярды. Але сёння агучылі суму расійскай кампенсацыі, і яна на 2 парадкі меншая. Паводле протоколу мы маем 563 тысячи тонн брудной нафты, перапрацаванай мазырскім НПЗ. Сума кампенсацыі вызначаецца з разліку $15 США за барэль, аналагічна з іншымі суседзямі, з якімі расійскі бок разлічыўся. Такім чынам Беларусь можа атрымаць кампенсацыю больш як $61 мільён. Таксама у пятніцу Александр Лукашенко заяўляў пра паспяховую тэлефонную размову з Пуціным у справе іншай кампенсацыі ад расійскага падатковага манеўру у нафтавай галине. Если мы получали в прошлом году от пошлины $1 миллиард, допустим, а в этом году за счет снижения этой самой пошлины, она все время снижается, получим, допустим, $700 миллионов, он сказал, мы $300 миллионов компенсируем, в том числе за счет премій кампаніям. А сёння расійскае міністэрства фінансаў праз расійскія медыі заяўляе: нічога не ведаем, кампенсацыі не рыхтуем. Мае месца няправільная інтэрпрэтацыя словаў Лукашэнкі, мяркуе эканамічны аглядальнік. Он сказал, готовы компенсировать, но он же не говорил, что из бюджета Россия будет компенсировать. Это типа за счет там премий, как понималось, за счет премий нефтяных компаний. Усе нафтавыя перамовы між беларускімі і расійскімі кампаніямі цесна пераплеценыя з палітычным ціскам з боку Москвы. Позиция Кремля довольно ясная, что 31-я дорожная карта по інтэграцыі будзе падпісаная, ну і тады гэты падатковы манёвр будзе ажыццёўлены, у сэнсе будзе рэкампенсаваны. Беларускім НПЗ трэба 24 мільёны тоннаў нафты, каб працаваць напоўніцу. Цяпер гэтыя прадпрыемствы загружаныя толькі на палову. Ярослаў Стешак, Белсат.
Дэлегацыя еўрапейскага парламенту не прыйшла на сустрэчу ў парламент беларускі, бо еўразвяз не прызнае нацыянальнага сходу легітымным. Але еўрапейскія парламентары сустрэліся з прадстаўнікамі беларускіх дэмакратычных сілаў і апазіцыйных партыяў. Пра межкавыя вынікі візіту ў сюжэце Ксеніі Тарасевіч. Працягваецца візіт дэлегацыі еўрапейскага парламенту ў Беларусі. Сёння яны адмовіліся сустракацца з прадстаўнікамі беларускага парламенту, але сустрэліся з беларускай апазіцыяй. Аб чым ішла гаворка? Пра тое, што еўрапейскія парламентары адмянілі візіт у беларускую палату прадстаўнікоў, стала вядома за 15 хвілінаў да сустрэчы. Паводле прадстаўніка еўрапейскай дэлегацыі Пятраса Аўштравічуса адмянілі, бо еўразвяз не прызнае беларускага парламенту. Отсутствие свободных и, я бы сказал, выборов, основывающихся на праве и свободе выбора, отсутствует. Поэтому мы не можем признать собрание Национальной ассамблеи как легитимное. Белорусский бок отреагировал. К сожалению, сегодня наша протянутая рука осталась пустой. Ну что ж, мы в любом случае продолжим открытую политику. Будем надеяться, что когда-либо наши европейские партнеры поймут значимость и ценность такого подхода. На ранейшых сустрэчах еўрапарламентароў з прадстаўнікамі беларускіх міністэрстваў абмяркоўвалі змены ў беларускую канстытуцыю, праблемы хатняга гвалту, правы чалавека ды Астравецкую АЭС. Мне не хватает ясности, потому что я думаю, что и общество растеряно. Социально-экономическое – это, наверное, не самое хорошее время в Белоруссии. Важность визиту Беларуси еўрапейскіх дэпутатаў падкрэсліваюць прадстаўнікі апазіцыі, з якімі сустрэліся еўрапарламентары. Таму мы сёння разлічваем на тое, што будуць розныя пункты гледжання на пытанні, якія датычаць адносінаў стасункаў Беларусі і еўрапейскага звязу. Я думаю, што апошнія падзеі прымушаюць і прадстаўнікоў улады глядзець у бок Брусселя. Візіт дэлегацыі еўрапейскага парламенту праходзіць з 24 да 28 лютага. Заўтра еўрапейскія дэпутаты накіруюцца ў нясвішы мір, каб паглядзець, як Беларусь захоўвае сваю гістарычную спадчыну. Таксама яны наведаюць горадню і памежны пункт Кузніца-Брусхі. Ксенія Тарасевіч, Белсад. Працягваем выданне аб'ектыву з іншымі тэмамі. Які лёс чакае сёлетнія алімпійскія гульні? Арганізатары маштабных спартовых спаборніцтваў, такіх як футбольны чэмпіянат Еўра-2020 і Алімпіяда, загаварылі пра іх перанос або ўвогуле адмену. Прычына – небяспека каронавіруса, які ніяк не атрымліваецца спыніць. Падрабязней мае калегі. За всю гісторыю Алімпіяды гульні адмяняліся толькі падчас сусветных войнаў. Сёлета правядзенне спаборніцтваў у Японіі ў ліпені пад пытаннем праз вайну з новым каронавірусам COVID-19. Чалец Міжнароднага алімпійскага камітэту Дык Паунд заявіў, што арганізатары Алімпіяды ў Токіа маюць 3 месяцы, каб вызначыцца наконт небяспечнасці гульняў. Галоўны арганізатар цвердзіць, гульні адбудуцца. Мы не плануем адмяняць эстафету агню. Мы разглядаем магчымасць скараціць маштабы, каб папярэдзіць распаўсюд віруса і захаваць імпрэзу. УЕФА праз новую эпідэмію таксама думае пра перанос або адмену Еўра-2020. На сённяшні дзень у Італіі зарэгістравалі 12 смерцяў праз каронавірус, а колькасць інфікаваных набліжаецца да 400. У краіне абвесцілі надзвычайны стан, а 12 гарадоў у рэгіёнах Ламбардыя і Венета закрылі на каранцін. Грамадзянаў заклікаюць захоўваць спакой. Адзіная парада, якую я магу даць як лекар, людзям з групы рызыкі, сталым, з анкалагічнымі захворваннямі або імуннымі паталогіямі пазбягаць выхаду на вуліцу. Іншыя ж проста маюць выконваць рэкамендацыі ўраду. У Парыжы ад каронавірусу памёр першы француз. На Канарскіх выспах закрылі буйны гатэль для тэставання на інфекцыю. Новыя выпадкі захворвання выявілі і ў мацерыковай Іспаніі ды Германіі. Я не ведаю, можа гэта проста шуміха, але цяпер я думаю, што б мы не рабілі, вірус дабярэцца да нас і нам давядзецца з гэтым жыць. Нацыянальны інстытут алергіі ды інфекцыйных захворванняў ЗША спадзяецца пры канцы красавіка пачаць тэставанне вакцыны супраць віруса COVID-19 на добраахвотніках. Папярэднія вынікі могуць з'явіцца ўжо ў другой палове лета. Падчас выпрабавання ў другой фазы будзе весціся пра сотні, калі не тысячы добраахвотнікаў. Гэтыя тэсты маюць адбыцца ў раёнах актыўнага распаўсюду вірусу. Нават пра рэактыўнай хуткасці гэта зойме яшчэ 6-8 месяцаў. Таму казаць пра дасяжнасць вакцыны можна будзе праз год-паўтара. Міністэрствы здароўя розных краінаў падкрэсліваюць, што распаўсюд інфекцыі толькі пытанне часу. Беларускае медычнае ведомства, як і Міністэрства замежных справаў, лічыць немэтазгодным адмяняць авіярэйсы ў Кітай.
Денис Шпігаў, Ірына Дарафейчук, Белсат. Чаго не стае Гомлю? Чыноўнікі палічылі, што дзяржаўнага сцяга, які б узвышаўся над горадам. Усталяванне флагштока ўжо пачалося. Але жыхары Гомля чамусьці незадаволеныя. Можа, таму, што яго кошт 1,5 мільёна рублёў. Пра чарговую залатую гомельскую славутасць Юлія Лабанова. Толькі летась Гомель атрымаў залатую прыбіральню коштам 750 тысячаў долараў. Цяпер на чарзе новы дарагі падарунак. У самом сэрцы гораду на плошчы Леніна мае паўстаць 60-метровы флагшток. Аб'ект абыдзецца Гомлю амаль 1,5 мільёна рублёў, што адпаведна амаль 660 тысячам долараў. Все будет портить, тут же вид такой красивый, площадь, парк. Флаг государственный будет висеть. Ну, в принципе, мы все знаем, какой он. Зачем? Тут и так 3 флагштока стоит. Вон. Это еще один плюс к нашим туалетам. Понимаете, это туалеты, флагшток. Слов нет. Очень хорошо, мы же люди богатые, страна богатая. О чем вы говорите, конечно. Ці патрэбны гораду такі аб'ект за грошы з дзяржаўнага бюджэту у гамельчукоў нават не спыталі. Праект распрацавалі без грамадскіх слуханняў. Цяпер актывісты змагаюцца за спыненне будаўніцтва. Ужо на пачатку першых працаў, закладцы фундаменту, яны выклікалі на месца міліцыю. Супраць флагштоку стварылі петыцыю і ў інтэрнэце, якую толькі ў першы дзень падпісалі больш за 2000 асобаў. Мы лічым таксама, што пры будаўніцтве гэтага аб'екта, магчыма, парушаецца заканадаўства, бо гэта тэрыторыя уваходзіць у ахоўную зону гісторыка-культурнай каштоўнасці палацава-паркавага ансамбля ў Гомелі, і паводле заканадаўства тут забаронена любое капітальнае будаўніцтва. Паводле маштабаў гомельскі флагшток амаль дасягае канструкцыю на плошчы дзяржаўнага сцягу ў Менску. Металёвая стойка, замацаваная ў мармуровым падмурку, будзе ўсяго на 10 метраў ніжэйшая. Запраектаваны таксама ручны і механічны пад'ём сцяга памерам 12 на 6 метраў. Дык можа выдаткоўванне гэтых сродкаў абгрунтаванае? Гэта некая такая абсолютно дикая лічба, адкуль она взялася, невядома, 1,5 мільёна. І, канешне, ёсць іншыя патрэбы ў горада, больш актуальныя і на карысць людзям, куды можна выкарыстаць гэтыя грошы. Гэтак у Гомлі бракуе сацыяльных аб'ектаў, тых жа школаў і шпіталяў, мяркуе Віктор Карніенка. Пазіцыю наконт будаўніцтва ён тлумачыць адарванасцю чыноўнікаў ад людзей, ды жаданнем выслужыцца перад начальствам. Лучше бы они чуть-чуть дальше прошли в Первосоветскую больницу и посмотрели, что там творится. И вот туда бы эти деньги. Я бы на медоборудование направила все-таки. Вот больница скорой помощи рядышком, пожалуйста. На новые школы. На детские дома. Вот на те операции, в которых дети нуждаются. Калі мясцовыя ўлады гэтак і не прыслухаюцца да грамадзянаў, то новы дарагі падарунак з'явіцца ў Гомлі ўжо ў траўні. Юлія Лабанова, Белсат. У саборы святых Петра і Паўла на Нямізе развіталіся з гісторыкам, культуролагам, публіцыстам Эдуардам Дубянецкім. Яго наземны шлях закончыўся ў 53 гады. Пахавалі Эдуарда Дубянецкага на заходніх могілках у Менску. Для беларушчыны зрабіў многа ў галіне і культуралогіі, гісторыі, эсеістыкі і вядомы ж як паэт. Ён з роду Дубянецкіх, вялікага магутнага роду. Яны все сябе даюць дастачы. І, конечно, шкада, што сыходзяць менавіта такія людзі. Але то, што ён зрабіў, гэта застанецца. Вельмі светлы, вельмі яркі, вельмі добры, вельмі далікатны, вельмі густоўны. І это як бы заўсёды ў любым часе это каштоўныя якасці, а як бы вот нам это асабліва патрэбна. Ну ён, конечно, ён прасвятліў нашу некую тую прастору. Ён быў сапраўды тым святлом, і оно застанецца. Я бы сустракаў яго ў нацыянальнай бібліятэцы, дзе ён мог рухацца толькі ўжо з дапамогай свайго таты. Але пяро, думкі, вобразы непадуладныя тлену, яны застануцца для нас, беларусы, і ў наступных пакаленнях. Добры, светлы, няшкодны, не зласлівы, не мсцівы. Рэдка. Не часта сустракаецца такое. Часам трэба быць злосным і мсцівым, а ў ім вот гэта не было.
дзіцячыя пляцоўкі або паркоўкі для машын. Перад такой дылемай паставілі жыхароў аднаго з двароў сталічнай Серабранкі. Новы генплан прадугледжвае больш месцаў для аўтамабіляў і менш для дзяцей. А што пра гэта мяркуюць жыхары, высвятляла Алена Дубовік. Колькасць парковак павялічыць, праезную частку пашырыць, а дзіцячыя пляцоўкі перанесці. Гэткія змены, згодна з планам рэканструкцыі, рыхтуюцца ў двары дому на праспекце Рахкасоўскага, 60, корпус 1. Частка мясцовых жыхароў не згодная. Тут очень много собирают мусора, выносят уборщики. И очень котики любят с собачками бродить, гулять. И сами понимаете, что тут может происходить. За перанос дзіцячай пляцоўкі ў лепшае месца жыхары двара збіралі подпісы. Дзіцячую пляцоўку размесцяць на адлегласці ад 6 до 10 метраў ад дому 58. На гэтым месцы шмат недакуркаў ды іншага смецця, якое, выглядае, выкідваюць з вокнаў жыхары. План рэканструкцыі не ўлічвае пажаданняў усіх жыхароў, кажуць мясцовыя. Парковак стане шмат, але на шкоду людзям. Пасля рэканструкцыі небяспечным будзе шлях дзіцяці на пляцоўку. Он должен пройти эту проезжую часть, потом пройти парковку и только потом попасть на детскую площадку. Меры безопасности где наши? Парковку пашыраць на 179 машинамесцаў. Кіроўцы, натуральна, задаволеныя. Стоянки нужнее. Конечно, не хватает. Посмотрите, сколько машин везде. Архітэктарка Ніка Пятрухіна, якая удзельнічае ў распрацоўванні генпланаў, вывучыла план рэканструкцыі двара і кажа, што адлегласць ад вокнаў да пляцоўкі будзе 6 метраў. Вот тут у нас 6 метров. Ну, небольшое расстояние, конечно, до окон. Але такая адлегласць адпавядае нарматывам. Хоць, са словаў архітэктаркі, калі б да арганізацыі дваровай прасторы падышлі па-іншаму, месца для дзяцей знайшлося б не пад вокнамі жылога дому. И можно было бы ее сместить куда-то ближе к центру. Проблему с парковками можно было бы, например, решать каким-то другим способом. Можно было бы поискать какое-то другое место, например, в торцах домов для этих парковок. Либо, в первую очередь, вообще проблемы парковок пытаются решать, развивая общественный транспорт. Атрымаць каментар у дырэктара камунальнай гаспадаркі Ленінскага району Любові Букаткінай нам не удалося. Юрий Владимирович, скажите, пожалуйста, тут у меня компания «Белсат». Я могу им давать комментарии или нет? «Белсат»? Да, поэтому я и задаю вам вопрос, нет? Пад патрабаваннем перагледзець праект рэканструкцыі жыхары сабралі 80 подпісаў. Аднак у ЖКГ ім адказалі, што нешта мяняць немэтазгодна. Алена Дубовік, Белсат. Актыўныя і эмацыйныя італьянцы прыдумалі штогод адзначаць дзень няспешнасці. Ідэя распаўсюдзілася і на іншыя краіны свету. Яе прыхільнікі 26 лютага намагаюцца не спяшацца, атрымліваць асалоду ад жыцця, ад кожнага непаўторнага моманту ў ім. А як у нас? Куды спяшаюцца беларусы і якое імгненне ў сваім жыцці хацелі б спыніць? І ці ўвогуле умеюць беларусы жыць няспешна? Хохлы поют: запрягайте, хлопцы, кони. Вы, наверное, не знаете. А белорус поет: а я лягу, прилягу. А не спешаюсь тому, что дети у меня дорослые. По работе хожу потиху, не спешаюсь. Да, детей спешаюсь на время, на работу на время спешаюсь. Забота о детях, забота о жонце, забота, кругом забота. Я же уже на пенсии, поэтому только тороплюсь со своей мамочки, ей 92 года. И каждый день я хожу к ней. У нас хватает чиновников, которым надо ноги переставлять. Их столько развелось. Как-то зарабатывать на жизнь. Хотя и получаю пенсию, но пенсии как бы не хватает. Пойдем на выставку в музей. Были на выставке в Доме творчества. Теперь идем туда. Вот сейчас идти наслаждаться жизнью. Бо возраст свое берет. Все. Но все лучшее я уже сделал. На даче отримовываю асалоду. Там я не спешаюсь, любуюсь цветами. Никогда не спешите любить життя. Яно вельми приємне. А да нас ужо спяшаюцца дождж з мокрым снегам. Такое надвор'е абяцаюць заўтра сіноптыкі. Падрабязны прагноз пабачым праз момант. Пасля ж выдання аб'ектыву запрашаю гаспадарства на размову дня, з якой даведаемся, што нам абяцаць і чым палохаць будзе Лукашенка, каб перамагчы на выбарах. На гэтым у мяне ўсё. Сустрэнемся заўтра. Бывайце шчаслівыя.